Якія рэчы з вашай краіны купляюць толькі турысты? Дадатковае пытанне. Адкуль вы? І так, рэклама, за якую мне ніхто не плаціў. Гэта праект маіх сяброў. Яны хочуць стварыць суполку для беларускамоўных людзей Берасця, і за тыдзень ім трэба набраць 250 падпісантаў у інстаграме. Спасылка будзе ў каментарах або апісанні відэа, або і там, і там. Калі ласка, шэрце ўсюды, дзе толькі можаце, бо падпісантаў трэба набраць. Калі гэта будуць людзі з Берасця, то ўвогуле будзе шык і блеск. Ірландыя. Шведры Аран, лепрэконы, пацалуй мяне, я ірландзец, або любы іншы мерч, які можна набыць у Carol's Irish Shop. Пінтавыя шклянкі Гіннеса, таму што калі вы сапраўдны ірландзец, вы назаўжды пазычыце адну ў мясцовым пабе. Апал. Ёсць выключэнні. Мяшэчкі для манет, зробленыя з машонак кенгуру. Я прыйшоў, каб пабачыць камент пра мяшэчкі для манет. Я не расчараваны. Жыллё і нерухомасць. Гэта адначасова і смешна, і балюча, таму што гэта праўда. Каментар ад сумнага таронца. У маёй краіне вы не можаце купіць нерухомасць, калі не з'яўляецеся грамадзянінам. У сувязі з рэзкім ростам коштаў на нерухомасць мы, па меншай меры, ведаем, што самі ў гэтым вінны. Чаму людзі пакідаюць такія каментары і не пішуць назву краіны? Інданезія. Бельгія. Вафлі, пакрытыя нутэллай або чымсьці падобным. Вафлі ў Бельгіі ў асноўным падзяляюцца на два віды. Альбо брусельскія, альбо льежскія. Брусельскія вафлі пякуць з вадкага несалодкага цеста, і яны становяцца вельмі хрумсткімі пры выпяканні. Звычайна мы проста пасыпаем трохі цукровай пудры зверху, магчыма, дадаем узбітыя вяршкі і клубніцы. Льежскія вафлі робяцца з цеста, якое пры выпяканні становіцца лёгкім і пышным. Цеста змяшчае шмат цукру, які крэмалізуецца пры выпяканні, таму начынне не патрэбна. Я рэдка захапляюся салодкім, але ад вашага апісання льежскіх вафляў у мяне пацякла сліна. Тут, у Сан-Францыска, гэта яркія турыстычныя світшоты. Мы прадаем шмат з іх людзям, якія прыехалі ў чаканні лас-анджэлескай спёкі. Ха-ха, я збіраўся напісаць тое самае. Турыстычныя світшоты з Сан-Францыска ў ліпені выглядаюць дужа сумна і няшчасна на залатых варотах. Сувенірныя світшоты і шорты – гэта тутэйшая турыстычная уніформа. Великабрытанія. Світшоты Оксфордскага універсітэта. Я ніколі гэтага не разумеў. Навошта вам брэндавы світшот месца, у якім вы ніколі не былі? Японія. Практычна ўсё з пісьменнасцю кандзі. Павязкі з фільму «Хлопец-караціст». Любы від зброі, напрыклад, сюрыкены або драўляныя мячы. Кіткаты з дзіўнымі смакамі. Адра Гавана. Так, добра. Некаторыя японцы сапраўды купляюць кіткаты, але не ў такой колькасці, як гэта робяць замежнікі. У мяне шмат японцаў пыталі, чаму замежнікі так любяць кіткат. Ён не такі ўжо і добры. У аэрапорце яны прадаюць іх у велізарных аб'ёмах, і я ніколі не бачыў, каб японец купляў іх. Нідерланды. Акрамя ўсяго турыстычнага, сыр у маленькіх пакуначках. Так, мы ямо шмат сыру, але мы ніколі не купляем маленькія кавалачкі ў яскравых абгортках. Калі мы хочам сыру, мы ідзем у сырную краму або на рынак, дзе купляем кавалак вялікага сыру, а потым запячатваем яго ў вакуум, каб ён даўжэй заставаўся свежым. Ісландыя. Вада ў бутэльках. Вада з-пад крана тут самая лепшая. Кожны раз, калі я выязджаю за мяжу, я больш за ўсё сумую па свежай вадзе з-пад крана. І першае, што я раблю, калі вяртаюся дадому, гэта выпіваю шклянку халоднай вады з-пад крана. Германія. Гадзіннікі з зязюляй і маленькія піўныя куфлі-бірулькі, магніты і гэтак далей.
У маіх бацькоў ёсць цудоўны шматпавярховы гадзіннік з зязюляй, які мае бабуля і дзядуля прывезлі з Шварцвальду, дзе пабывалі ў мядовы месяц. Нават калі гэта нешта турыстычнае, ён круты і вельмі каштоўны для нас, як напамін пра мінулае. І ён усё яшчэ працуе. Дацкае печыва. Я ніколі не бачыў іх у продажы ні ў адной прадуктовай краме, толькі ў сувенірных крамах, і амаль упэўнены, што датчане яго не ядуць. Іх ніхто не есць, таму што кожны раз, калі вы адкрываеце бляшанку, вы знаходзіце ўнутры швейны набор. Яны падобныя да ката Шродзінгера. Закрытая бляшанка можа быць як з печывам, так і без. Але ў той момант, калі вы яе адкрываеце, вы ўмешваецеся ў эксперымент і бачыце швейны набор. Рым. Фетучыне Альфрэда. Нягледзячы на тое, што гэтая страва была створана ў Рыме, яна зусім не лічыцца традыцыйнай і разглядаецца як тое, што ядуць толькі турысты, у асноўным амерыканцы. Італія – бонус, капучына пасля 11 раніцы. Арызона – ледзяшы з скарпіёнамі ўнутры. ЗША – Гаваі, арэхі макадаміі. Ніхто з мясцовых не есць іх штодня. Чаму? Яны смачныя. Чал, яны дарагія. Гаваі. Какосы, якія прадаюцца ў маленькіх кіёсках і расцякаюцца мачэта, каб з іх можна было піць. Смачна, але каштуюць занадта, а потым ты ходзіш і не ведаеш, што рабіць з гэтым вялізным арэхам. Егіпет. Усё, што звязана са старажытным Егіптам. Піраміды, сфінксы, абеліскі, надпісы на папірусе і гэтак далей. Грэцыя. Чаму ўсе сувенірныя крамы прадаюць гэтыя драўляныя пенісы? І чаму людзі купляюць іх? Калі вы хочаце грэцкую рэч, якую таксама купляюць грэкі, набудзьце ювелірныя вырабы ад зглазу. Маямі. Толькі турысты ходзяць на вечарыны або ядуць у рэстаранах на набярэжнай. Кошты там вельмі завышаны. Праз некалькі кварталаў унутр вы знойдзеце больш танныя і якасныя тавары. Для Ванкувера, не для ўсёй Канады. Мне ўсё роўна, што вы ясце ў флін-флоне ці тэміскамінгу. Кляновы сіроп у бутэльцы ў форме кляновага ліста. Бабровыя хвасты, салодкая закуска, адрэдагавана. Іх ніхто не есць у Ванкуверы, за выключэннем турыстычных пастак, хопіць адказаў пра гэта. Сувеніры на тэму белага мядзведзя Арктыкі, тэматычныя сувеніры каралеўскай паліцыі, вэнджаны ласось у кедравай скрынцы. Адзіны звычайны сувенір, які мае сувязь з мясцовасцю, але я да гэтага часу не ведаю нікога з мясцовых, хто б купляў такое. Ну, не ведаю, як у вас, але аттаўцы абавязкова ўтвораць чэргі за бабровымі хвастамі на канале Ріда, калі ён адкрыецца для катання на каньках. Люксембург. Ну, сюды ніхто не прыязджае, а калі прыязджаюць, то бачаць, што рэчы, зробленыя ў Люксембургу, занадта дарагія, таму ідуць у Макдональдс і з'язджаюць. ЗША Нэшвілл. Каўбойскія капелюхі і боты. Не забывайце, што гэта ўсё павінна быць са стразамі. У Германіі столькі цішотак NASA, а універмагі прадаюць безліч кашуляў амерыканскіх спартыўных каманд, што не мае ніякага сэнсу. Стакгольм, Швецыя. Бутыляваная негазаваная вада – гэта вар'яцтва. Наша вада з-пад крана вельмі смачная. Я з Парыжа, і тут ніхто не носіць береты, акрамя турыстаў. Шлемы з рагамі, статуэткі троляў і налепкі з ласямі. Здагадаецеся, дзе? ЗША, Портланд, Арэгон. Вуду Донатс. Ёсць значна лепшыя крамы пончыкаў за Вуду. У чарзе да іх стаяць толькі турысты, якія хочуць набыць дарагія пончыкі з выпадковымі начынкамі. Яны таксама адзіныя, хто ў захапленні ад таго, наколькі яны добрыя і смачныя. Машонкі кенгуру. Здагадаецеся, адкуль я? Аўстрыя. Румынія. Усё з дракулай. Новая Зеландыя. Крэм з плацэнты.
Пачакай, што? Так, крэм з плацэнты і ланаліну, вядомы ў Азіі як новазеландскі прадукт, але самі новазеландцы не ведаюць, што гэта такое.